Прыбірацца на чатырохколавым таварышу па жорсткіх бездарожжы. Здавалася б, гэта хутчэй праблема, але не для ўдзельнікаў сённяшняга фестывалю. Джип-фест у Брэсце праходзіць другі раз, але ўжо паспеў набыць папулярнасць сярод адданых джипераў. І дажджлівае надвор'е для іх не перашкода. Па словах аматараў цяжкай язды, больш за ўсё ў гэтым спорце прыцягваюць адчуванні падчас пераадолення перашкод. Драйв и адреналин тут забяспечаныя. Каждый себе выберет по своим силам трассу. Это фест, свобода, свобода своих действий. Человек посмотрел, ага, вот он может эту трассу преодолеть или попробовать, по крайней мере, себя в ней. И будет участвовать каждый в той категории, в которой захочет. Шмат намаганняў патрабавала і падрыхтоўка да фестывалю, гавораць удзельнікі. Правесці поўны апгрэйд аўтамабіля справа нелёгкая і затратная. Але сапраўдных фанатаў адрэналінавай язды гэта не палохае. Прыкладзеныя намаганні цалкам акупляюцца ўражаннямі ад працэсу кіравання. 11 лет назад в этом городе Бресте я первый раз попал на джип-триал. Заболел, и вот болею и болею, все хуже и хуже. Вот уже 52 года и колеса 52 дюйма, а болезнь все продолжается, не знаю, что будет дальше. Деньги, конечно, потребляют, автоспорт деньги немалые потребляет, но когда им болеет вся семья, и дети, и племянники, и жены, и знакомые, то нормально все, тратится, и как бы оно приносит удовольствие. Папулярнасць аўтамабільнага спорту цяпер ніхто не адмаўляе. Тысячы аўтааматараў з усяго свету актыўна ўдзельнічаюць у тэматычных мерапрыемствах – гонкі, дрыфтынг, джип-трыял. Госці з Украіны, Польшчы, Літвы, Германіі. Аўтарытэт брэсцкага джип-фестывалю распаўсюджваецца далёка за межы Беларусі.